Вітаем, даражэнькія, ў эфіры раніца з Белсатам, і мы, Катерина Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння нядзеля, ужо 3 ці яшчэ 3 траўня. У Польшчы святкуюць Дзень Канстытуцыі, першай кадыфікаванай канстытуцыі ў Еўропе і другой свеце, пасля амерыканскай. Канстытуцыя Рэчы Паспалітай 1791 года, гэта частка і нашай з вамі беларускай гісторыі, якой, зразумела, мы ўсе можам ганарыцца. А яшчэ сёння сусветны дзень свабоды прэсы, і тут Беларусі, зразумела, ганарыцца няма чым. Падволя арганізацыі «Рэпарцёры без межаў» Беларусь займае 165 са 180 месцаў у індексе свабоды прэсы паміж Йеменам і Мьянмай. Такое наше месца. І 22 беларускія журналісты дагэтуль застаюцца за кратамі рэжыму за сваю прафесійную дзейнасць. А мы ўсе ведаем, што Лукашенко спрабуе гандляваць журналістамі, як і іншымі палітычнымі вязнямі. І вось сёння мы абавязкова абмяркуем, ці дапаможа гэта рэжыму выйсці з міжнароднай ізаляцыі і калі гэта можа здарыцца. Для размовы чакаем у эфіры Паўла Севярынца. А пакуль пішыце ў каментарах адказы на галоўнае пытанне сённяшняй раніцы з Белсатам. Даем вам магчымасць стаць экспертамі такімі, вось якія прыходзяць на канапу ў раніцу. Канапавыя эксперты. Мы ўсе канапавыя эксперты. І вы таксама. Як вы лічыце, калі краіны захаду і суседзі таксама адновяць супрацу з Беларусью? І што гэтаму мусіць папярэднічаць? Калі ласка, пішыце ўсё гэта ў каментарах па трансляцыі на Белсат Лайв. А вось пачнём праграму з навінаў эканомікі. Праз некалькі хвілінаў разам з прадстаўніцай у эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Алісай Рыжычэнкай паразважаем, што будзе з пенсіямі беларусаў і дзе ў сітуацыі з рынкам працы ды заробкамі хаваецца небяспека для будучыні, для нашай з вамі будучыні. А вось пакуль жа давайце паглядзім сюжэт на гэтую тэму. Пенсія для беларуса – гэта заўсёды тэма на мяжы. З аднаго боку, дзяржава рэгулярна рапартуе аб павышэннях. Станам на сёлета сярэдняя пенсія па ўзросце дасягнула прыкладна 1070 рублёў. Лічба нібыта расце, але рэальная пакупніцкая здольнасць гэтых грошай ледзь паспявае за цэннікамі ў крамах. Ці ёсць пад гэтымі выплатамі трывалы эканамічны падмурак? Цяпер паглядзім на тых, хто працуе. У Беларусі назіраецца сапраўдная гонка заробкаў. Увесну сярэдні налічаны заробак па краіне амаль ушчыльную наблізіўся да адзнакі ў 3000 рублёў. Але тут і хаваецца галоўная пастка. Эканамічнае правіла простае. Ты павінен вырабляць больш, каб зарабляць больш. Аднак у нас рост заробкаў катастрафічна абганяе прадукцыйнасць. Толькі за апошні год рэальныя заробкі дадалі 9%, а прадукцыйнасць працы ўсяго 1. Мы пачынаем атрымліваць больш не таму, што сталі лепш працаваць, а таму, што рынак працы перагрэты. Вось тут і выплывае пытанне фонду сацыяльнай абароны насельніцтва. Адкуль ідуць грошы на пенсіі? І хаця чыноўнікі часта кажуць пра збалансаванасць фонду, рэальнасць іншая. Без падтрымкі дзяржавы яму цяжка. На гэты год у бюджэце ФСАН зноў закладзеныя вялікія субвенцыі. Гэта амаль 2 мільярды рублёў дапамогі з рэспубліканскага бюджэту. Калі прадукцыйнасць стаіць на месцы, а заробкі растуць штучна, забяспечваць пенсіянераў выключна сіламі фонда становіцца ўсё складаней. А што ж з занятасцю? Афіцыйнае беспрацоўе ў нас амаль нулявое, але гэта хутчэй дыягназ, чым поспех. Беларусь сутыкнулася з найвастрэйшым дэфіцытам кадраў, ад будаўнікоў і слесараў да дактароў. Працоўныя рукі вымываюцца праз дэмаграфічную яму і міграцыю. У выніку прадпрыемствы вымушаныя падымаць заробкі, каб проста ўтрымаць хоць кагосьці на працоўным месцы, яшчэ мацней разгойдваючы лодку інфляцыі. Сітуацыя выглядае як бег на месцы. Лічбы ў разліковых лістах б'юць рэкорды, але эканоміка ад гэтага не становіцца мацнейшай. І галоўнае пытанне застаецца адкрытым. Як доўга сістэма зможа падтрымліваць гэты ілюзорны дабрабыт без рэальнага росту вытворчасці? Улады Беларусі рапартуюць пра рост занятасці і заробкаў, але ці адчуваюць гэты рост звычайныя людзі? І галоўнае, ці адчуюць яго заўтра? Сёння мы гаворым пра тое, чаго афіцыйная статыстыка не паказвае. Пра пенсіі, пра структурны крызіс і пра тое, над чым наогул трымаецца беларуская эканоміка. І у нас у студыі Аліса Рыжычэнка, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Вітаем, Аліса. Аліса, вітаем. Улады кажуць, занятасць расце, беспрацоўнасць амаль нулявая, заробкі растуць, пенсіі растуць, усё расце. А чаму ж тады людзі не адчуваюць вось гэты рост і не жывуць лепш? Слухайце, перш за ўсё, тое, што заробкі растуць, гэта насамрэч не так, таму што
як лічыцца сярэдні заробак у краіне. У нас ёсць менеджеры, які атрымлівае 10 тысяч беларускіх рублёў, і ёсць яшчэ 9 працоўнікаў, якія атрымліваюць 1000 рублёў. І сярэдняя атрымліваецца вельмі добрая лічба. Але насамрэч асноўная маса людзей атрымлівае 1000-1500 рублёў, і гэта гразнымі, разам з падаткамі. І вось гэта больш рэальная лічба, якая паказвае тое, што атрымліваюць беларусы. Калі мы гаворым таксама пра тое, што цэны, кошты на ўсё растуць, і зараз гэты тренд будзе прадаўжацца, таму што энергетычны крызіс, ён паўплывае на кошты на ўсе тавары, тым больш на харчовыя тавары, і людзі будуць адчуваць гэта яшчэ больш. То бок беларускі спажывец перш за ўсё будзе адчуваць на сябе гэта. І вось тое, што рэпартуюць беларускія чыноўнікі, што заробкі растуць, усё вельмі добра, беспрацоўя няма ў краіне. Тут таксама пытанне да беспрацоўя, наогул да гэтай сістэмы, таму што для беларуса лепей не рэгістраваць сябе як беспрацоўны, таму што гэта вельмі цяжкая сістэма, і яна нічога табе не дае. Так, і ты трапляеш у гэтую сістэму, і выйти з яе ўжо складана. То бок яны нічога не прапануюць людзям. Напрыклад, як гэта працуе ў еўрапейскіх краінах, ты прыходзіш у джоб-цэнтр ці нейкія іншую структуру, табе, першае, памагаюць з перакваліфікацыяй, даюць субсідыю на тое, каб ты атрымаў кваліфікацыю недзе ва ўніверсітэце, ці ты пачаў бізнес, стартап нейкі, і цябе заўсёды суправаджаюць. У нас у Беларусі гэта так не працуе. Ты прыходзіш, ты павінен шмат якіх паперак запоўніць, павінен хадзіць на нейкія, адклікацца на нейкія вакансіі, якія табе даюць, але гэта заўсёды не вакансіі па тваёй спецыяльнасці, з заробкамі там па 900 рублёў, па 1200 рублёў, куды людзі... Часцей за ўсё гэта будзе нізкакваліфікаваная праца. Так, насамрэч. То бок яна не працуе эфектыўна. І беларусы, яны вырашаюць не ісці рэгістраваць сябе як беспрацоўныя, а займацца пошукам працы самастойна. І таму вот гэта не мэчыцца гэтай лічбы ў нас з заробкамі, з беспрацоўем і гэтак далей. Ну, то бок, увогуле, улады не хлусяць. Ну, вось гэта нават не сярэдняя арыфметычная, але ж вось нешта атрымліваецца. Менеджер 10 тысяч беларускіх рублёў атрымлівае, а хтосьці, працаўнік, там 1000 беларускіх рублёў. Ну так, урэшце рэшт, гэта атрымліваецца 5-6 сярэдняя. Слухайце, эканоміка гэта не толькі пра лічбы. Эканоміка гэта перш за ўсё пра людзей, пра дабрабыт людзей. І таму тут нельга казаць, хлусяць чыноўнікі ці не хлусяць. Як адчуваюць сябе людзі ўнутры краіны? Я, допустим, у сваім тыктоке я раблю караценькія відэа пра заробкі таксама, пра тарыфы на ЖКХ. І вось у мяне там 1000 каментароў, што людзі атрымліваюць заробкі па 800, па 900 рублёў. І за гэтыя грошы павінны сваіх дзяцей расціць, выхоўваць, купляць ежу, плаціць падаткі, плаціць ЖКХ і гэтак далей. Але ў іх у гарадах няма наўпрост. Ні паліклінікі няма, ні дарог няма, нічога няма. Бывае так, што няма крамы, куды схадзіць і купіць ежу. Так аб чым гэта гаворыць? Як людзі сябе адчуваюць унутры краіны? Вось гэта эканоміка. Як людзі сябе адчуваюць? Што яны могуць сябе дазволіць? Практычная эканоміка. Могуць ли яны дазваляць сябе пакупаць вопратку кожны сезон? Ці могуць яны дазваляць сябе з'ездзіць хоць раз на год у адпачынак? Не, яны не могуць гэта сябе дазволіць, калі яны не менеджеры. Але статыстычна ўсё роўна дзяржава піша пра тое, што занятых стала больш. Вось гэтыя занятыя, якіх яны далічваюць у свае спісы, гэта людзі, якія вось новыя, якія дадаліся, якіх стала больш. Яны гэта тыя, хто прыйшлі з прыватнага сектару і перайшлі ў дзяржаўны за гэты час. Ці гэта, мабыць, нейкія людзі, якія толькі прыехалі. Больш за тое, скарачэнне ІП на 10, амаль на 20%. Гэта тыя самыя ІПшнікі, у якіх змяніўся... Адна частка. Гэта не ўсе ІПшнікі, таму што ўлады зараз праводзяць гэтую палітыку, яны прывозяць
мігрантаў працоўных з розных краін, пытаюцца іх працаўладкаваць на нейкія прадпрыемствы. Не ўсе застаюцца, не ўсе гэта могуць трымаць. А мігрантаў далічваюць да гэтага вось новых працоўных, занятых? конечно, далічваюць. Тым больш зараз ёсць нейкія лічбы, якія паказваюць, што, напрыклад, калі мы параўноўваем узрост, былі, напрыклад, была моладзь, але потом моладзі не стала і з'явілася там, напрыклад, больш за 10 тысяч людзей, якія пераскочылі гэты этап моладзі там ад 20 гадоў до 25, а потым з'явілася у нас плюс 10 тысяч працоўных з 30 там, или 35 гадоў. То бок у нас моладзь з'язджае, а прыязджаюць мігранты нейкага ўзросту, якія ўлічваюцца таксама у гэтую статыстыку. І вось іх становіцца болей, напрыклад, з параўнаннем з прошлым годам. Але калі мы будзем параўноўваць занятыя, напрыклад, з 19 ці з 18 годам, мы убачым вельмі дрэнныя лічбы. Што датычыцца бізнеса і ІП, так, напрыклад, калі мы гаворым пра маленькія гарады, калі ты працаваў прадпрымальнікам, і зараз ёсць гэтыя законы, што ты туніядзец, павінен плаціць гэтыя поўныя тарыфы ЖКХ і гэтак далей, у табе няма выхаду, як ісці і працаваць кудысьці. І калі мы гаворым пра маленькія гарады, гэта насамрэч дзяржпрадпрыемства, таму што бізнес не можа працаваць у такіх умовах, калі яго душаць кожны год, год за годам, то падаткі павышаюць, то нейкія умовы робяць более цяжкімі для вядзення бізнесу. І тады, канешне, чалавек прадпрымае рашэнне ісці, хоць кудысьці, таму што неабходна зарабляць грошы. А калі гэта маленькі горад, гэта насамрэч больш за ўсё гэта дзяржпрадпрыемствы з маленькімі заробкамі. А ёсць яшчэ адзін ракурс. Зараз ідзе паўнамаштабная вайна. Беларусь гэта частка гэтай агрэсіі. І я так разумею, у Беларусі частка людзей працуе на дзяржаўных прадпрыемствах ваенна-прамышленнага комплекса. Гэта павялічвае колькасць новых занятых у гэтай статыстыцы ці зараз не. Гэта была хваля ў 22-23 годзе, калі было добрае інвеставанне з боку Расіі. Зараз сітуацыя пагоршылась, таму што Расія ўжо ёсць дакладныя лічбы, і Белпол публікаваў у сваіх дакладах, што Расія піша пісьма на беларускія прадпрыемствы аб тым, што яны не могуць падпісваць кантракты па тым коштам, якія былі год таму ці 2 гады таму, таму што ў іх у саміх не хапае грошай у Расіі. І яны просяць зніжкі там 10% ці 7%. То бок зараз няма вот гэтых рэсурсаў, каб павялічваць колькасць працоўных на гэтых прадпрыемстваў. Зараз ідзе вайна ўнутры прадпрыемстваў, каб вырабляць і хоць нешта зарабляць, таму што прадпрыемства ўжо мадэрнізавана, каб вырабляць нешта для ваеннага комплексу, але прадаваць мы можам толькі ў Расію. А ў Расіі грошы. Вось, а ў Расіі грошай няма. То бок такая нейкі цуцванг атрымліваецца для працоўных і для прадпрыемстваў, і таму там ідзе ўнутраная вайна таксама. Цікава працуе сістэма, але ж зараз давайте паразмаўляем пра пенсіі. Ці ёсць у Беларусі, у дзяржавы, увогуле, у беларускай дзяржавы уладаў грошы, каб плаціць пенсіі, ці ёсць некі куфарчык, адкуль іх можна ўзяць, ці гэта ўсё базуецца на расійскіх крэдытах зараз? І давайте акрэслім, у нас салідарная сістэма, так? У нас салідарная сістэма. Што гэта значыць? То бок тыя, хто зараз працуюць, яны плацяць узносы ў фонд сацыяльнай аховы. Частка заробкаў ідзе. Заробка ідзе ў гэты фонд, і адтуль плацяць пенсіі нашым пенсіянерам. Зараз кожны год гэты фонд працуе з дэфіцытам, які субсідуецца з дзяржаўнага бюджэту. І кожны год гэта амаль што 2 мільярды беларускіх рублёў дэфіцыт. Дэфіцыт, то бок там грошай становіцца ўсё менш і менш. Так, а пенсіянераў ўсё больш. Усё больш. Вось. А маладых людзей, якія працуюць, яны ці з'язджаюць, ці іх менш? Вось, ці іх менш. То бок у нас дэмаграфічная праблема, у нас скарачаецца занятае насельніцтва,
і павялічваецца колькасць пенсіянераў. І таму вось опять же, тут атрымліваецца тое, што праз 5-7 гадоў, калі гэтая сістэма будзе працаваць вось так далей, атрымаецца, што наогуле няма грошай, каб плаціць пенсіі. Таму што дзяржаўны бюджэт, ён выконваецца кожны год таксама з мінусам. І грошай браць неадкуда. Каб гэтыя грошы з'явіліся, эканоміка павінна стаць эфектыўнай, але без структурных рэформ гэтага не дамагчыся. Мы бачым, што сённяшнія ўлады, яны не зацікаўлены ў нейкіх структурных рэформах, таму што гэта эканоміка і наогул сістэма дзяржаўнага кіравання, яна выбудована на тым, што ёсць карупцыя на кожным узроўні. І яны зарабляюць на гэтым. І гэта выгадна непасрэдна для чыноўнікаў, для ўладаў. Але тут няма выгады ніякай для беларусаў. І таму гэтыя грошы ідуць у кішэні нейкага кола людзей, а беларусы нічога не атрымліваюць. І вось структурныя рэформы, яны выключаюць гэтую карупцыю. Яны робяць празрыстыя і дзяржрасходы, і ўсё астатняе. І гэта, на жаль, невыгадна для беларускіх уладаў. Таму сёння чакаць, што нешта адбудзецца пры сённяшніх уладах, нейкія рэформы, таксама з пенсійная рэформа, но я гэтага не чакаю. Але нам патрэбна, вельмі патрэбна гэтая пенсійная рэформа. Яна павінна быць накапительнай, то бок ёсць... До речі, дайте парады, наприклад, пакуль аб'яднаны пераходны кабінет пакуль рыхтуе рэформы, таму што мы не можам прыступіць да гэтых імплементацыі гэтых рэформ. Але што зараз людзям рабіць, разумеючы, што пенсіі не будзе, ці яна будзе вельмі маленькая? Якія ёсць крокі, па якім можна? Слухайце, вельмі цяжка нешта параіць, таму што адкладаць, у чым адкладаць пытанне? Таму што інфляцыя і дэвальвацыя беларускага рубля. Калі мы гаворым пра нейкія інструменты, як, напрыклад, гэта працуе ў Польшчы ці ў іншых краінах, у беларусаў няма гэтых інструментаў. Укладаць у што? У дзяржаблігацыі? Ну, тут таксама вельмі складанае пытанне, ці яны будуць даходнымі такімі, каб гэтыя грошы засталіся ў сваім кошце. Таму вельмі цяжка нешта параіць, наогул надо праводзіць рэформы. Чакаем іх. До рэчы, ёсць яшчэ такі міф пра тое, што беларуская, мабыць, не міф, што беларуская эканоміка, яна ўсё ж такі працуе на экспарт з Расіі, і што калі гэты экспарт ён скараціцца, то Беларусі некуды будзе прадаваць свае тавары. 60%. А можа зараз дзяржава зрабіць нешта, каб вось зараз нейкі новы шлях, мабыць, у Еўропе працягнуць руку, ці гэта так хутка не робіцца? Нейкі напрамак знайсці. Слухайце, ўсё робіцца хутка. Беларускі бізнес і дзяржпрадпрыемствы могуць пераарыентавацца на Еўропу вельмі хутка. 3 месяцы ці паўгады, і ўсё стане на сваё месца. Патрэбна лишь адно: спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, дазволіць правесці сумленныя выбары, і будуць зняты санкцыі, і адкрыецца для нас Еўропа. Гэта ўсё проста, але Лукашенко гэта не хоча рабіць. Так, падаецца, што гэта ўсё, проста. Давайте жыць па-чалавечы. Шаноўнае гаспадарства, улады беларускія. Давайте па-чалавечы жыць ужо. Ніхто з Еўразвязу і з Западу наогул не перашкаджае таму, каб гэта было зроблена. Больш на то, колькі мы бачылі, Польша рабіла крокаў на сустрэчу, каб вызваліць Андрэя Пачобута. І гэта толькі зараз было зроблена, і зараз мы яшчэ пабачым, які эканамічны эфект будзе ад гэтага, што патрабавала Беларусь узамен. Але гэта ж ўжо дліцца больш за год, гэтыя перамовы. І Лукашенко не ішоў на гэтыя перамовы. То бок крокі з боку Еўразвяза, яны ідуць заўсёды. Але ўлады не адказваюць. Мы спадзяемся, што ўсё ж такі вось разумных людзей паслухае нехта і скажа: вось Аліса Рыжычэнка кажа такія разумныя рэчы, давайте вось крок па кроку рабіць. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, дзякуй, што распавялі. З намі была прадстаўніца у эканомікі і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета Аліса Рыжычэнка. А нас ужо чакае Сандра, той самы чалавек, хто цэлы дзень сочыць за вамі ў соцсетках. І зараз мы адразу ідзем да яе. Каця, хадзі. Я іду, а ты не пойдзеш? Я іду. Всім запрашаю. А мы вось зараз... Запрашаю, вітай, сябры. Ідзі да мяне, ідзі.
Ідзі. Вітаю. Доброй раніцы, добрага дня. Так, зараз что у нас? Комментарии? Нет? Які каментарі? Не. Ж толькі ж пачалі, А, що все, людзі все, яны прабачце, сядалі. прабачце. Люди яшчэ пачынаюцца. Учора Але же быў працягвайце пісаць каментары Так. унізе пад нашай трансляцыяй. Ставце сэрцыкі, падабайкі, што трэба яшчэ. Адказвайце на наше пытанне дня. А у нас таксама ж ёсць гэта, дзе грошы сабіраюць. Да, Денис любіць данаты, яго Донаты, любімая давайте тэма. донаты. Ну, давайте, Такие па-першае, ці. пакуль абзор інтэрнету, а вы, ну, беларускага Так. інтэрнету, а вы, ну, грошы дасылаеце, а чаму не? Карацей, расказваю. Дзяўчына нядаўна у трэц напісала пра адрозненні, якія яна заўважыла. І так, як бы, шмат хто робіць з турыстаў, дзяўчына з Расіі. Так шмат хто робіць з турыстаў, з мігрантаў, але менавіта гэты допіс проста узарваў трэц. Дзяўчына напісала, што беларусы неправільна ставяць націскі ў словы. Так. Не ведаюць пра творожную пасху, п'юць ваду з-пад крана і галоўнае, не апускаюць вечка. Ой, наадварот, апускаюць вечка унітаз. Зачыняюць унітаз. То бок, ага. Так. А ёсць нейкія правілы? Гэта ўразіла. Гэта расіянку ўразіла, насамрэч. В Беларусі так робяць. І вось П'юць ваду з-пад крана п'юць. А май гад! Цяжка Так. жывецца вам, І расійцы. беларусы напісалі дзесяткі каментароў пра бактэрыі, пра тое, чаму трэба закрываць вечка унітаза. Вось, напрыклад, яна тут пыталася, зачем яе закрываць? Ну, дарэчы, да. А у вас у Расіі вечка ўнітаза гэта дэкаратыўны элемент? А зачем Пытаннічка. закрываць? Навошта? Ну, калі Ой. залатая, тады. І там некалькі дзесяткаў каментароў проста, дзе беларусы тлумачаць, навошта гэта робіцца. Мне ўвогуле падабаецца, як у сеціве беларусы заўсёды нешта тлумачаць расіянам. Заўсёды. Дастаткова каму-нибудь з расіян прыйсці і якой-нибудь Так. «Беларусія! Прывітаннічка!» І прыходзяць беларусы. Так, вось. І вось. І так кажуць, што расейцы, гэта як наш вялікі брат, а выходзіць наадварот, што мы ім заўсёды тлумачым, як дзецям. Трэба закрываць крышку унітаза, трэба вось так пісаць. Шотку для зубоў не трэба трымаць каля унітаза, сябры. Так, Калі так, еш так. марозіва, калі ласка, здымай этыкетку. Вельмі цікава. Калі ласка, нашыя парады для вас, шаноўнае гаспадарства. Яшчэ не ўсе расіяне Ладно, ведаюць, што такое унітаз. Так, пісалі вось таксама пра тое, што няправільна размаўляем. І там вось, напрыклад, беларуска напісала, што пакажыце вось каментар, вось, што самі ж пішуць з памылкамі ўвесь час. Дзень рождения. Мы прыйшлі к Насце, в общем. Вове. Более-менее, до Кол на Кудова. голове чеши, скрипя сердце мы. Вот и вось такие адукаваныя люди. Вось, і таксама мне спадабаўся каментар пра тое, што вось яна там пісала ў канцы, што беларусы лічаць Russian people злымі, і вось мне спадабаўся каментар пра тое, што там Паша Езёра напісала, што галоўнае, каб хай чорт у хату лезець, галоўнае, каб не маскаль. Russian people, так, зразумела. Што яшчэ? Вось, і яшчэ, ці ведалі вы, што ў Беларусі з'явілася новая пухатая зорка? Не. Котка, якая разом з курицей гадує кураняток. Давайте поглядим видео. Всех приветствую. Породная птица Кричик. Ну вот, вывелись наши цыпляточки. Их здесь больше 90. И одна хозяюшка. Ляль, не переживай, мы сейчас квочки занесем. Хоть чуть-чуть. Ты лежишь, наслаждаешься своими цыплятками. Они все на тебя ползут, щипят тебя. Так ты с ними. Обижают девку мою. Ой-ой-ой, клюют глазочки. Мне падаецца, гэта вам мілата пухнатая, а мне падаецца, яна такая: о, закускі прыйшлі, закусачкі, нешта такое. Не, ну разом лежать, балдеюць гаспадыня. Я колькі разоў спрабавала яе забраць, але не. Вось яна вярталася, вярталася. Добра, Так, дзякуй, так. Сандра. А шановне гаспадарства, яшчэ раз нагадваем пытанне дня. Як вы лічыце, як хутка рэжым Лукашэнкі пазбавіцца санкцыяў? Ці увогуле трэба здымаць санкцыі з рэжыма Лукашэнкі, з беларускіх уладаў? Пішыце, а мы перададзім куды трэба. Ты Куды зараз- трэба ў еўразвяз?
перададим. Так, Не, а не мы туды, так, а вот так не, якраз. товарищу майору, а Ён куды, перадаст. у добрые, Куды трэба, куды у добрые трэба. руки. Так. Пишіть, будь ласка, ваші варіанти вось пад гэтай трансляцыяй на YouTube, на Белсат Лайв. А зараз вернемся да тэмы, якая хвалюе беларусаў і не толькі іх. Вось ужо амаль 40 гадоў акурат з аварыяй на ЧАЭС. Радыяцыя. І наш калега Андрей Паук паспрабаваў разабрацца, чаму ж у параненай радыяцыі беларускай зямлі і Беларусі збіраюцца захоўваць апрацаванае, але яшчэ радыактыўнае паліва. Як ўсё цяжка, нейкія цяжкасці. Я вось адчуваю, што там у сюжэце будзе нешта смешнае, але пра нешта сур'ёзнае. Давайте паглядзім, Павук што і паліва. адказалі чыноўнікі. Еще то не ликвидировали, а уже новое уже захороняем. Ну, у нас от атомной электростанции, ну, как-то нет другого выхода. У нас в стране введена атомная электростанция, государство, у нее есть радиоактивные отходы, их нужно захоранивать, хранить. Очень низкоактивные, как бы более высокоактивные хранить. Более Так а сколько их лет хранить надо можно... потом после этого всего? И в зависимости от периодов полураспада. Ну, это ж тысячи лет там надо есть хранить. Это ж разные- надо так построить, как пирамиды, чтобы стояли на века. Нет. Ну, те, что 1000 лет, они хранятся, они не захораниваются. Вот, то есть там под наблюдением персонала, специалистов данные отходы находятся. Так а может мы эти отходы в Россию отвезем? Там же специалистов больше. Но это уже тоже, на самом деле, известный вопрос, что данные отходы нельзя отвезти в Россию. Почему? Ну, это в принципе, МАГАТЭ, конвенция МАГАТЭ наработчик радиоактивных отходов должен у себя захоранивать радиоактивные отходы. А российские специалисты помогать будут в поиске каких-то вот этого места для могильника? Ну, тут в разрезе научного сопровождения в том числе, да, они помогают нашим тоже научным науке, их наука помогает, нашей науке, их проектные организации помогают, нашим проектным тоже организациям. Короче, очень много проблем мы с этой ядерной станцией себе нахлопотали. Понимаете? Да, сложно сказать. Есть много плюсов, вы же понимаете. Да какое много плюсов, если электричество-то дешевле не стало? Есть же такие, как я понятие, как инфляция. То есть вы в каком отношении имеете в виду? Ну, не Доллар стало же для тоже населения дешевле, как бы. дешевше электричество. Продавать мы ее кому будем? В Украину не продадим, в Евросоюз не продадим, потому что мы же враги. А в России не надо, там своей хватает ядерной энергетики. Так к чему? Электроэнергия это один из энергоносителей важный для промышленности, для населения. Ну, Как понятно, что газ, важно. поставки которого мы сейчас компенсируем за счет того, что генерируем свою электрическую энергию. Спасибо, что вы меня утешили. Дай Бог вам компетентности в этом деле и вашей команде, чтобы вы порадовали не только президента, потому что в первую очередь мы, люди, мы это ресурс, который благодаря нам живет страна. Вяртаемся да тэмы палітвязняў. Лукашенко вызваляе палітвязняў групамі, і кожны раз гэта падаецца як добрая воля. Але ці ёсць за гэтым рэальная змена, або гэта проста гандаль людзьмі за санкцыі і, можа, дыпламатычныя бонусы? І вот сёння мы паговорым якраз пра тое, як рэжым выкарыстоўвае палітвязняў як інструмент, якія рызыкі нясе гэтая гульня для тых, хто застаецца ўсё ж такі яшчэ за кратамі. І чаму групай вызваленых зацікавіўся ААН? Што за зварот падрыхтаваны да ААН групай вызваленых былых палітвязняў? З намі ў жывым эфіры палітык, пісьменнік, былы палітвязень Павел Северынец. Ён тройчы сядзеў за кратамі. Толькі апошні прысуд адбыў 5,5 гадоў. Гэта заняло ў калоніі і ў турмах. Агулам за кратамі больш за 11 гадоў жыцця. Вітаем спадару Паўле. Вітаем. Ці вы на сувязі? Добрый день. Чуем вас, бачым вас, дзякуй, што пагадзіліся сустрэцца з намі. Адкажыце, калі ласка, вы з групаю былых палітвязняў звярнуліся ў ААН.
гэта азначае, што вы верыце ААН, верыце ў ААН, і раскажыце, у чым сутнасць гэтага звароту і пачму менавіта ААН? Ну, па-першае, сутнасць звароту ў тым, што артыкул 411 беларускага крымінальнага кодексу «Злоснае непадпарадкаванне» азначае практычна бясконцы канвеер зняволення для любога чалавека ў Беларусі, ну і найперш палітычнага. За апошнія гады гэты артыкул стаў практычна такой галоўнай зброяй у працягу тэрмінаў для палітычных вязняў. Калі у іх ужо прызначаны тэрмін заканчваецца, робіцца некалькі парушэнняў, на іх аснове ўзбуджаецца артыкул 411, і чалавека пакідаюць у турме на бясконцу колькасць тэрмінаў. Год, потым яшчэ год, потым яшчэ 2, і так можа быць бясконца. Гэта просто канвейер. Чалавек можа сядзець літаральна да канца жыцця. Канешне, гэтае безмежжа трэба спыняць. Спыніць яго наяўным чынам у Беларусі мы пакуль не можам. Але ўздзейнічаць на гэта ў межах міжнародных прававых механізмаў, ну чаму б не, прынамсі трэба спрабаваць. Беларускі рэжым вельмі часта спасылаецца на паказчыкі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, паводле якіх Беларусь, ну, развіцці чалавечага патэнцыялу, у нейкіх індэксах, у верхняй частцы спіса, вось, маўляў, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый прызнае, што мы, беларусы, нават пры Лукашэнку, адбудавалі такую чалавекалюбівую мадэль. Дзеля гэтага сплочваюцца ўнёскі ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, дзеля гэтага запрашаюцца чыноўнікі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну і вот, калі ласка, мы тады ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый запытваемся, слухайце, а ці не пара запатрабаваць у беларускага рэжыма спыніць, хаця б в абмен на ўсе гэтыя пралікі і індэксы, якімі рэжым так ганарыцца, спыніць вось гэты абсалютна бесчалавечны канвеер бясконцых зняволенняў. Бо десяткі людзей, там больш за 70 чалавек, это толькі пацверджаныя выпадкі, калі палітычных вязняў пакідаюць за кратамі па сканчэнні тэрміну. Тэрмін заканчваецца, вось, калі ласка, у вас вы не паголеныя, у вас гузік неправільна прышыты, і таму мы вас яшчэ на год пакідаем у турме. Гэта дзіч, гэтага не можа быць у 21 стагоддзі у свеце, але гэта практыкуецца. І звярнуць увагу на гэта, звярнуць увагу Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, спадара Коула, перамоўшчыка з боку амерыканскай адміністрацыі, наогул усіх, хто можа тут хоць неяк уціснуць на рэжым Лукашэнкі, ну гэта задача. Ёсць магчымасць, ёсць нейкія вынікі з перамоваў. Што ж, давайце яшчэ і гэты механізм паспрабуем для таго, каб спыніць рэпрэсіі паводле 411 артыкулу. Звярнуць увагу гэта добра, але ці існуюць якія-небудзь практычныя крокі? Што можа зробіць ААН? Што можа зрабіць ААН? Чыноўнікі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый могуць пры любым кантакце з рэжымам Лукашэнкі спасылацца на тое, што ім ужо напісалі людзі, вызваленыя людзі, это грамадзяне Рэспублікі Беларусь, частка з іх засталася ў Беларусі, частка з іх дэпартаваная. І яны пішуць, што гэта бесчалавечна. Можа быць, Александр Григорьевич перагледзець гэтую норму, можа нейкім чынам, так сказаць, яе наогул зняць. У савецкія часы, нават у сталінскія часы, з дапамогай вось такіх міжнародных механізмаў удавалася дысідэнтам і палітвязням, высланым на захад, удавалася мяняць хаця б нейкія мінімальныя там правілы гульні. Таму што 411 артыкул у беларускім крымінальным кодексе – это гарантыя. Калі чалавек не скараецца, калі чалавек не ламаецца, все, 411 артыкул, папачку рыхтуюць, паказваюць, вось гэта на цябе ёсць. І загад з Менску, все, чалавек літаральна в тую ж самую секунду адпраўляецца на наступны год. Са Змітром Дашкевічам это выглядала наогул дзіка, застаецца некалькі дзён да вызвалення, хоп, яшчэ на год. Уявіце сабе, які гэта ціск на родных. Гэта ўсё разумеюць людзі, да якіх даходзіць інфармацыя. У Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, я думаю, што звернуць увагу на гэта. Я думаю, што дойдзе гэта і да перамоўшчыкаў з боку Амерыкі, і дзе-небудзь за сталом перамоваў прагучыць такая ідэя. Александр Григорьевич, ну, можа быць, пора вот спыніць гэтае барбарства, гэтае вар'яцтва, гэты бясконцы канвеер. Тым больш, што ўсе ў адзін голас кажуць, ну, нельга вызваляць па 100, па 200 чалавек і тут жа саджаць па 200-300. Альбо затрымліваць у турме тых, хто адбыў свой тэрмін. Гэта ні ў якія брамы не лезе.
грукацца ў розныя дзверы гэта вельмі добрая ідэя, каб палітыкі занімались палітыкай, дыпламатыяй, а людзі, якія разумеюць, што такое жыццё за кратамі, каб яны выкарыстоўвалі вось такі шлях, каб данесці гэту інфармацыю да розных арганізацый. Дарэчы, ЗША вялі перамовы з Лукашэнкам, і атрымалася, што гэта палітвязні у абмен на паслабленне санкцыяў у галіне калійнай і да некаторых банкаў. Як вы асабіста ацэньваеце гэтую схему? Гэта дыпламатычны поспех ці, мабыць, гэта небяспечны прэцэдэнт такога, гэта угода, гэта ўсё ж такі угода, гэта не вызваленне. Тут ёсць два бакі медаля. З аднаго боку, вялікая падзяка адміністрацыі Трампа за тое, што яны гэтыя перамовы наогул вядуць і за тое, што сотні палітвязняў маюць магчымасць абняць свае сем'і. Некаторыя з дэпартацыяй, некаторыя, так сказать, можа быць, абышліся бы і без гэтага, таму што заставалася там па некалькі дзён да таго, каб адсидзець і выйсці ў Беларусь, яны апынуліся за мяжой. Але ў рэшце рэшт гэта плюс. Па вялікім рахунку это плюс. Это плюс яшчэ і для тых беларусаў, якія разумеюць, ёсць нейкія механізмы, ёсць нейкія спосабы вызвалення людзей. І гэта дае надзею тым, хто застаецца за кратамі. Гэта дае надзею сваякам. Это такі удых свабоды. І, канешне, безумоўна, за гэта трэба падзякаваць. Але адначасова Лукашенко ў сваёй манеры спрабуе перагуляць заходнікаў і тут жа набірае новых закладнікаў. Палітвязні сталі больш выгадным таварам, чым тая самая калійная соль. Іх можна бясконца браць у палон, прадаваць іх вызваленне, і гэта будзе прыносіць прыбыткі значна большыя, чым пілеты альбо рапсавы алей, які так паспяхова прадавалі на захад апошнія гады перад 2020-м. Таму, канешне, тут трэба паставіць заслон рэпрэсіям і сказаць, слухайце, зняццё санкцыяў мае сэнс, калі не толькі вызваляюцца людзі, але яшчэ і спыняюцца рэпрэсіі. І ў гэтым сэнсе пазіцыя Еўрасаюза, она значна больш адэкватная, она значна больш адпаведная сітуацыі. Америка адыгрывае ролю такога добрага паліцэйскага ў размове з рэжымам Лукашэнкі, Еўрасаюз кепскага паліцэйскага. Калі гэтая гульня скаардынаваная, магчыма, удасца дамагчыся не толькі вызвалення палітвязняў, але і спынення рэпрэсіяў. Таму, канешне, рана ці позна вось гэтыя перамовы павінны прывесці, я думаю, да вызвалення тых палітвязняў, якія цяпер ужо ў спісах, але адначасова важна, каб гэта не цягнула за сабой новых рэпрэсіяў і новых зняволенняў. Тады гэта сапраўды будзе перамога, і тут все беларусы змогуць уздыхнуць вальней. Вось, глядзіце, паводле вясны сёння за кратамі застаюцца 838 чалавек. Яшчэ раз, 838 чалавек. Гэта ж такі запасны фонд для ўладаў, для беларускіх уладаў, менавіта для Лукашэнкі. І ці ёсць які-небудзь варыянт, як гэта можна спыніць, вось гэты гандаль? Гэта ж ідзе такі стымул для Лукашэнкі трымаць гэтых чалавек, браць закладнікаў яшчэ і яшчэ. Да, выпускае, але ж саджае і саджае. І ці могуць, мабыць, нехта ці можа сказаць, Коул, ЗША, Еўразвяз, сказаць, хопіць, давай так, кропка. Ты выпускаеш усіх, нікога не бярэш, і тады мы працуем доўга, санкцыі здымаюцца, эканоміка квітнее, і мы не прыпыняем наше супрацоўніцтва. Ці можа такая перспектыва натхняць Лукашэнку і ягоных чыноўнікаў? Думаю, што Джону Коулу у некалькі галасоў такія прапановы ідуць зараз. Безумоўна, все разумеюць, і нават сам Джон Коул падчас апошняга вызвалення сказаў, што не павінна быць так, што 10 вызваляюць, 20 зноў забіраюць. Таму тут я думаю, што гэтае пытанне будзе пастаянна абмяркоўвацца. Вельмі можа быць, калі будзе прапанова, ад якой Лукашенко не можа адмовіцца, напрыклад, паездка ў Белы дом, гэта спрацуе. Пакуль жа складанасць у тым, што Лукашэнку трэба трымаць узровень страху, і ён, напэўна, не гатовы адмовіцца ад рэпрэсіяў зусім. Все опіраецца ў тое, што рана ці позна проста трэба заканчваць з рэжымам Лукашенка так ці інакш. І пытанне ў нас, ці гатовыя мы ўзяць адказнасць за Беларусь. Вось гэта, мне здаецца, пытанне ключавое. Ці адзіныя мы, ці гаворым мы адзіным голасам у гэтым плане. Я думаю, што ўсе адэкватныя беларусы вызнаюць, проста так здымаць санкцыі дзеля дыялогу, гэта не толькі палітычная памылка, это проста развязванне рук Лукашэнку. Ён пасля гэтага будзе тварыць все, што захоча. Ясна, што патрэбныя нейкія умовы.
І пазіцыя еўразвязу альбо пазіцыя, напрыклад, Святланы Ціхановскай у гэтым плане адэкватная і годная, я думаю, што адпаведная сітуацыя. Разам з тым, амерыканскія санкцыі па аб'ёме меншыя, чым еўрапейскія, яны не настолькі важныя для Амерыкі і нават не настолькі важныя для Лукашэнкі, яны хутчэй носяць такі характар сімвалічны. Вось Амерыка ўжо там размаўляе, ўжо прызнае, ўжо запрашае кудысьці. Для Лукашэнкі это рэпутацыйныя плюсы. А в астатнім галоўная праблема яна ў еўразвязе. Калійны транзіт еўразвяз, асноўныя блокі у эканоміцы, яны з боку еўразвяза. Таму Лукашэнку чакаюць цяжкія перамовы з еўразвязам. І Коул тут толькі прабівае вось гэтую дарогу. Дарэчы, нейкае пацяпленне яны імітуюць Лукашенко. Вось Анджэя Пачобута вызвалілі, абмянялі, дарэчы, і гэта нібыта пацяпленне з Польшай. З літоўцамі яны спрабуюць працаваць. З США перамовы ідуць. Вы бачылі шмат хваляў, вы удзельнік актыўны хваляў змагання беларусаў за сваю годнасць, за сваю волю. А мы таксама бачылі, што пасля кожнага кола рэпрэсіяў Лукашенко гэтыя санкцыі адмяняюць, нібыта ўсё наладжваецца. Ці можа пасля 2020 года на гэтым коле быць так, што Лукашенко зноў з яго здымуць санкцыі, зноў частка людзей адсядзела свае тэрміны, частка людзей, вялікая частка людзей у эміграцыі, і зноў усе зробяць выгляд, што ну вось, гэта новы этап. Лукашенко без санкцыяў, і мы працуем далей. Такая мадэль гэта мара Лукашэнкі. Але трэба разумець, што Лукашенко ментальна савецкі чалавек, арыентаваны на Маскву, і ўсё, што ён атрымае на перамовах з Захадам, ён рана ці позна прадасць Маскве. Это проста непазбежна. Палітыкі ў Европе, палітыкі ў Амерыцы павінны гэта разумець як двойчы-два пры размове з Лукашэнкам. І тут трэба ставіць у такое становішча, калі ён проста не можа адмовіцца, калі ён проста прыпёрты да стенкі. І вось у гэтым плане, канешне, персанальныя санкцыі альбо санкцыі супраць тых, хто распачынае і падтрымлівае вайну ў Украіне, это тое, што павінен рабіць, напэўна, заходні свет без ніякіх там просьбаў ці ніякіх там заклікаў. Таму, канешне, перамовы з Лукашэнкам это надзвычай цяжкая рэч. Тут не пазайздросціш ні Джону Коулу, ні тым амбасадарам, якія так напалову таемна зараз з'яўляюцца ў Беларусі, праводзяць нейкія закрытыя перамовы. Это вельмі цяжкая рэч. І тут вельмі шмат што залежыць, яшчэ раз паўтаруся, ад нас. Справа ў тым, што за нас ні Коул, ні еўрапейцы нашыя праблемы не вырашаць. Нам трэба рыхтавацца да таго, каб вярнуць свабоду, дэмакратыю, незалежнасць у Беларусі самім. І не быць абавязанымі пры гэтым у першую чаргу нейкім высокім перамоўшчыкам. Нам трэба быць гатовымі самім. Калі мы будзем гатовыя, тады Гасподзь дасць. А што трэба для гэтага рабіць? Дзеля гэтага трэба яднацца, дзеля гэтага трэба казаць адным голасам, трэба рыхтаваць неабходныя рэформы, трэба проста быць падрыхтаванымі. Мы ж прайшлі турмы не для таго, каб проста плакацца, як у нас там все было кепска, а таму, што мы гартавалі характар. Тысячы беларусаў прайшлі турмы дзеля таго, каб больш загартаванымі ўключыцца ў барацьбу і ўрэшце рэшт зрабіць Беларусь вольнай. Все так, дзякуй вялікі, спадар Паўле. Поспехаў вам у камунікацыях з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. А я, шановны спадарства, нагадываю, што ў нас у эфір быў палітык, пісьменнік, былы палітвязень Павел Свярынец. Спадар Павел. Дарэчы, даражэнькі, а ці ведалі вы, што слова спадар, як зварот да асобы, зусім нядаўна вярнуўся ў паўсядзённасць? Пра гісторыю гэтага шляхетнага зварота расказвае Віктар Шукіловіч і мова нанова. Тыя, хто заспеў Савецкі Саюз, памятаюць, што да людзей тады звярталіся словамі «грамадзянін», «таварыш», а то і зусім паводле палавой прыкметы «мужчына», «жанчына», «дзевушка». Адкуль жа ў апошнія дзесяцігоддзі пашырыліся ў нашай мове звароты «спадар», «спадарыня», «спадарства». Насамрэч, слова «спадар» было вядомае яшчэ ў старабеларускай мове, і ўзнікла яно ад слова «гаспадар», якое страціла першы склад «га». Дарэчы, паводле той самай мадэлі калісьці ўзнік расейскі зварот «сударь» ад слова «гасударь». Але і тут важна таксама зазначыць, і расейскае слова «гасударь» мае таксама беларускі радавод,
ды выводзіцца ад нашага гаспадара. Спачатку гаспадар ужываўся як адзін з тытулаў вялікага князя літоўскага. Пазней ад нас гэты тытул павандраваў на землі, з якімі ВКЛ мела дыпламатычныя ды гандлёвыя кантакты. Напрыклад, у Масковію. Тытул гаспадара ўсяе Русі насіла там даволі шмат валадароў, сярод іх Іван Грозны. Прыжылася, карацей, там гэткая заходняя мода. І неяк не знайшлося аналагаў. Нашае слоўца «гаспадар» было таксама і сярод тытулаў польскіх каралёў. Да прыкладу, кароль Жагімон III Ваза на старонках літоўскага статута названы нікім іншым, а гаспадаром. Вось якое важнае, аказваецца, слоўца. Кожнаму карцела быць гаспадаром. Я б таксама, напэўна, не адмовіўся. Праз шмат гадоў забыцця слова «спадар» вярнуў у сучасную беларускую мову у сярэдзіне мінулага стагоддзя мовазнаўца Ян Станкевіч. Аднак з палітычных прычынаў гэты зварот у савецкай краіне не прыжыўся, але быў прыняты прадстаўнікамі беларускай эміграцыі. Напрыканцы 20-га стагоддзя ўжо ў незалежнай Беларусі была зробленая яшчэ адна спроба увесці слова «спадар» у актыўны ўжытак. І на гэты раз усё атрымалася. Яно стала выкарыстоўвацца не толькі ў гутарковай, але і ў афіцыйнай мове, замяніўшы савецкае «таварыш» і афіцыйнае «грамадзянін». І нават патрапіла ў слоўнікі. Хачу нагадаць, што звычайна пры непасрэдным звароце да чалавека мы ставім словы «спадар», «спадарыня» перад імем. Спадар Глеб, спадарыня Святлана. Дарэчы, пры звароце да мужчыны слова «спадар» можа ўжывацца ў клічнай форме – «спадару Андрэю». А вось у афіцыйнай карэспандэнцыі гэты зварот часцей за ўсё ставіцца перад прозвішчам – «спадар Вячорка», «спадарыня Ціхановская». А ў нашай студыі Ірына Новік. Вітайце. Вітайце. Падабаечкі. Вось ставце падабаечкі. Бачыце, прыходзіць чалавек у эфір, вось адразу падабаечкі. І Ірына сёння раскажа нам, чым і, галоўнае, як беларусы займаліся на сваіх агародах і якую бытавую магію тварылі. Так, найперш я хочу сказаць, у мяне сёння раніцай быў інсайт. Я зразумела, чаму у Японіі назіраюць, як квітнее сакура, а ў Беларусі не глядзяць, як квітнее наша вішня, хаця яна не менш прыгожая. Таму што, як толькі зацвітае вішня, беларусы пачынаюць збірацца садзіць бульбу. У зямлю, глядзець у зямлю. Так, адназначна. У нас такая дынамічная медитація. Так, так. Сёння пра ўвесь агарод не раскажу, але пра бульбу будзем гаварыць, бо з тым, як садзіць бульбу, што рабіць можна, чаго нельга, звязана вельмі шмат розных штук. Ну, найперш, глядзі, трэба, каб першую бульбінку ў зямлю паклаў, як ты думаеш, хто? Кот. Ну, і кот кажуць. Кот першы заходзіць у кватэру, я не ведаю. Жанчына, мужчына, дзіця. Хто яшчэ? Ты паўсюль маеш рацыю, таму што ў адных рэгіёнах Беларусі было прынята, каб першую баразду садзіў мужчына, у другіх, каб садзіла жанчына, гаспадыня, пажадана цяжарная некая сваячніца. Бульбачка такая. Да, каб бульбачка ўрадзіла. І вось, як бы хто б не пачаў, усё будзе добрая прыкмета. Кепскай прыкметай было б тое, калі вот мы з табой збіраемся ісці садзіць бульбу, а нехта сядзіць. І от гэта кепская прымета. Трэба іх падняць, хай ідуць з намі садзіць бульбу. Или пастаяць попыт. Альбо хаця б пастаяць. Ну, а калі яны яшчэ прыкрытыя некім там пледзікам, то гэта зусім кепска. Бо калі яны сядзяць... Ніякіх пледзікаў. Чаму гэта кепска, калі яны сядзяць? Бо бульба будзе сядзець і не расці. А калі яны нечым накрытыя, то бульба пакрыецца плешняю ці некай там гнільцою, і нельга будзе гэтага рабіць. Якія ж былі добрыя прыкметы? Добрыя прыкметы, калі на небе шмат хмараў. Такія кругленькія, як баранкі хмары. Цікава, што ні зорак, ні сонца, а вось хмарачкі. І казалі, што от як шмат на небе хмарачкаў тых, гэтулькі хай вырасце бульбы у маім полечку. А вось перад тым, як ужо садзіць бульбу, гаспадар браў сякеру і ўбіваў яе ў зямлю. Адгадай, для чаго? Каб разверзла зямля і прыняла нашу бульбу. Не?
Амаль. Каб зямля раскалолася ад таго, якая наша бульба вырасце, уяўляеш сабе? О, гэта прыгожа, мне Так, вось. А яшчэ гаспадыня, калі ўжо скончвалі садзіць бульбу, павінна была сказаць: хапайцеся ўсе за галаву. І ўсе мусілі схапіцца за галаву, каб бульба была такая велізарная і цвёрдая, як галава. А яшчэ ёсць такая вельмі жаночая прыкметачка, што калі ўжо бульбы ўсе пасадзілі і скончылі, то жанчыны мусілі перакуліць свае кошыкі і сесці на гэтыя кошыкі, прабачце, голым задам. Не галавой, то бок. Не галавой. Так, і таксама будзе, гэта павінна быць столькі бульбы. Ну, тады ўжо будзе такая бульба, і як кошыкі, і як ўсё астатняе, да. Вось такія прыкметачкі. А ці нешта было ў вас такое падобнае, ці нешта рабілі? Я, калі шчыра, учора весь эфір Дзяніса пытала, як бульбу туды пакласці ў зямлю, ці трэба неяк там, я не ведаю, перапрыгнуць, не пераскокнуць неяк, але не, вось, але я ніколі не саджала, але вось пра кошык і вось Пра голы зад? Мне спадабалася, гэта я разумею. Ну, насамрэч, гэта такая сімволіка плоднасці, яна часта ёсць у беларускай магічнай сельскай гаспадарцы. Вось калі бульбу садзім, то жанчыначка голым задам садзіцца на кошык, а калі мы садзім гуркі, то вось мы пасадзілі гуркі, а пасля гаспадар, зняўшы порткі, мусіць пабегаць па гароду, нібыта нешта неэфірнае. Нешта нібыта аплодніць вось гэтыя гурочкі, каб яны раслі вялікія. Вось такія у нас ёсць хорошыя рэчы. Вельмі сексуальная беларуская бульбаная традыцыя. Вось такія забабоны. Дзякуй, Ірына. Гэта было, як кажуць, very hot, як кажуць у нас па-беларуску. А больш падабае ад вас, калі ласка, бо гэта было вельмі цікава. Ірына Новік была з намі. Дзякуй. Збірайцеся садзіць бульбу, і хай яна расце такая вялікая, як аблокі на сённяшнім светлым небе. І агуркі, ну вы зразумелі. А у нас добрыя пазітыўныя навіны з усяго свету. У Берліне цяпер можна пабачыць сабак-робатаў з тварамі Ілана Маска, Марка Цукерберга, Энді Ургала ды Пабло Пікасо. Гэта новая праца амерыканскага мастака Біпла. Роботы самастойна ходзяць па музеі, здымаюць усё вакол на камеры, а потым штучны інтэлект ператварае гэтыя выявы ў карцінкі. Друкуюць гэтыя выявы проста падчас руху і выдаюць іх наведнікам з задняй часткі корпусу. Такім чынам мастак жартуе сучаснага свету, дзе тэхналогіі і штучны інтэлект усё мацней уплываюць на людзей. Тым часам у Бельгіі прайшоў чэмпіянат Еўропы па крыку чаек. Так, гэта не жарт. У невялікім пабе ў горадзе Депане удзельнікі 16 краінаў імітавалі крыкі марскіх птушак перад вельмі сур'ёзным журы. Спаборнічалі дзеці, дарослыя і нават групы. У дарослай катэгорыі перамагла ўдзельніца з Нарвегіі, якая разыграла сапраўдную размову паміж дзвюмя чайкамі. Летась мне споўнілася 40, таму, здаецца, гэта ў нейкім сэнсе дапамагло. Але я падумала, я не хачу рабіць сумныя рэчы і рэчы для дарослых. Я хачу рабіць смешныя рэчы, таму і вырашыла далучыцца да конкурсу. А вось у італьянскім Трыесце навіны ўжо не такія вясёлыя. Мясцовыя рыбакі цярпяць страты ад масавага нашэсця медузаў. Яны літаральна запаланілі затоку і перашкоджваюць промыслу. Гэтыя медузы выклікаюць раздражненне скуры, асабліва ў самых далікатных месцах. А калі яны трапляюць у вочы, гэта сапраўды шкодна. Рыбакі кажуць, рыбы робіцца ўсё менш, а прычына пакуль невядомая. Акрамя медузаў праблему пагаршаюць чужародныя віды, што трапляюць у міжземнае мора станкераў. За апошнія дзесяцігоддзі колькасць рыбакоў у Трыесте з гэтай прычыны скарацілася ў 10 разоў. А тым часам Сандра прынесла першую порцыю адказаў на пытанні дня. Калі былі адказы, ці былі там адказы, каментары? Адказы былі. Сёння, на шчасце, людзі пішуць нашмат больш, бо тэма, якая ўсіх нас... Хвалюе даўно ўжо, ці знімуць санкцыі. Так, і, ну, я б не сказала, што людзі пазітыўна налаштаваны. Вось, Владзімірович, напрыклад, піша: я больш баюся беларускіх законаў і дэкрэтаў, чым заходніх санкцыяў. Яны больш шчымяць беларусаў. У прынцыпе, цікавае разважанне. Так, ёсць, прымаем.
Вось, Вожык Патрыёт напісаў, пакуль у Беларусі не адбываецца сістэмных зменаў, то і санкцыі здымаць нельга. Увозіліся яны не проста за гвалт, а і за захоп улады. Бо калі адбываецца вось такі гандаль, то крок за крокам адбываецца нармалізацыя такіх практыкаў. Так, ну і трэба памятаць, што вялікая частка санкцыяў гэта за ўдзел у вайне Расіі супраць Украіны. Так, так. Гэта не за гвалт. І ўдзел працягваецца, дарэчы. Так, я згодная з іхнім меркаваннем, што, ну, трэба, каб адбываліся нейкія рэальныя змены, а не проста выпусцілі людзей, взялі новых, захапілі, і ўсё, і знялі санкцыі. Залатыя словы. Вось. І Кветка вось нам піша, што, напрыклад, пенсіянеры кажуць, што як добра, што няма вайны. Хаця пры гэтым нічога не могуць купіць і ходзяць без зубоў. Тыя ж пенсіянеры, вось як ты кажаш, і пенсіі няма, і грошай няма. Як бы... Слухайце, дарэчы, вайны няма у Швейцарыі, у Новай Зеландіі, у Канадзе, у Гондурасе, у Венесуэле, у Белізе, у Аўстраліі. І у 190 краінах света няма вайны. Чаму мы заўсёды параўнаем Беларусь з чымсьці, дзе штосьці адбываецца? Вайна, напрыклад. Каб не было вайны, ва ўсім свеце няма вайны. Можна так сказаць. Не, ну, ёсць краіны, у якіх... Ёсць краіны, іх там 10... Думка глыбокая, але не вельмі зразумелая. Давайте Беларусь параўноўваць з тымі краінамі, дзе няма вайны. Вось тады. Вось так. З аднаго боку у нас няма вайны, але мы ўсё роўна бярэм у ёй удзел. Як бы Лукашенко ўсё роўна дапамагае Расіі. Так што не тое, што актыўнай вайны у нас няма на нашай тэрыторыі, але мы ў ёй ўсё роўна удзельнічаем. Беларусь суагрэсар. Так, так. Вось так вот. Вось. Песню. Давайте песню послухаем. Цікавы пераход. Давайте паглядзім добры кліп. Трэба стрэс зняць, а вы пішыце, калі ласка, каментары на гэтую тэму. Вельмі цікава, вельмі цікава. Давайте глядзець. Коханая, навряд чи я смогу тебя удивить. Но моим твердые характеры доводится платить. Все это стромою тлумачится, смывается водой. Гляди, провайдеры змагаються за право быть с тобой. Зрештою, начинаемся и следуем, и день даре разбег. Мы обнимаемся и ведаем, что хутко пойдет снег. Знакомый город зникнет у окна, и сменится настрой. Я сподеюсь, ты не снишься мне, бо я живу тобой. Зря что знаемся, это мое солнце. Знаемся, это мое солнце.
Шановныя сябры, добрай раніцы. Гэта раніца з Белсатам. Па-ранейшаму ў эфіры. 10 гадзіна ранку ў Менску, в Воложыне, Івянцы, Ракаве, ў Пінску, у Таўкачоўшчыне, у Мышкавічах. Па ўсёй Беларусі. З вами Кацярына Раецка і Дзяніс Дудзінскі. І Жабінку не забывайце. Чэргамі ў Менску, здаецца, нікога не здзівіш. Ды і ўвогуле паўсюль ёсць чэргі. Важна толькі разумець, што даюць, дзеля чаго людзі гадзінамі гатовыя чакаць. Дык вось, у Менску чэргі па тэатральныя білеты. Глядзім сюжэт. У Мінску новы тэатральны феномен. Увечары 27 красавіка будынак філалагічнага факультэта БДУ ператварыўся ў імправізаваны пункт прыцягнення. Тут студэнцкі тэатр на філфаку паказваў прэм'еру «Зойчынай кватэры» паводле Міхаіла Булгакова. І, здаецца, не разлічыў маштаб цікавасці. Менчукі ад падлеткаў да пенсіянераў стаялі па 1,5 гадзіны, каб трапіць на гэтую прэм'еру. Крики «Караул!» Так, а это вот... Тэатр на філфаку замахнуўся на складаную і іранічную класіку Міхаіла Булгакова. Гэта гісторыя пра эпоху НЭПу, дзе прадпрымальная Зоя Пельц ператварае сваю кватэру ў падпольны дом мадэляў, які ноччу становіцца казіно і месцам спатканняў. Спектакль доўжыцца больш за 2 гадзіны і, як кажуць гледачы, глядзіцца на адным дыханні. Трагіфарс, інтрыгі і пытанні маралі. Усё гэта студэнты перадалі настолькі ўдала, што ў садсетках іхную ігру назвалі неверагоднай і дарослай. Што ж справакавала такі ажыятаж? Адразу некалькі фактараў. Па-першае, бясплатны ўваход. Квіткі не прадаюцца і не рэзервуюцца. Толькі жывая чарга. Па-другое, вірусны эфект садсетак. Трэс фактычна стаў бясплатнай рэкламнай пляцоўкай. І ўрэшце, сарафаннае радыё. Як вынік, каля 200 чалавек у гэты вечар так і не змаглі ўвайсці, пачуўшы сумнае. Месцаў больш няма. Назіраючы за гэтай чаргой, карыстальнікі трэс пажартавалі. Вось і з'явіўся канкурэнт у тэатру лялек. Гэты калектыў ужо не першы раз даводзіць сваю вартасць. У іхным рэпертуары і трылер «Мізеры» паводле Стывена Кінга і містычны «Кентэрвільскі прывід». Студэнцкі тэатр стаў паўнавартасным культурніцкім пунктам на мапе Менску, дзе ўзровень пастановак прымушае забыцца, што на сцэне непрафесійныя акторы. Італія – гэта не толькі піца і калізей. Вось для некалькі тысяч беларусаў гэта цяпер яшчэ і дом. Хтосьці прыехаў шукаць лепшага жыцця, хтосьці ратуючыся ад рэпрэсіяў. Як беларусы ўладкоўваюцца ў адной з найпрыгажэйшых краінаў Еўропы? Чым ім дапамагае суполка талака і што варта ведаць тым, хто думае пра паездку ці пераезд у Італію? Сёння ў нас у студыі Юлія Юхно, кіраўніца Цэнтру беларускай супольнасці ў Італіі і прадстаўніца Народнай амбасады Беларусі ў Італіі. Вітай! Бонджорно, Юлія! Бонджорно! А з чаго ўсё пачалось? Як ты апынулася ў Італіі? І чаму менавіта Італія? Ну, так склалася, я не выбірала краіну. Так жыццё склалася. Да, так склалася жыццё, калі я з'ехала ў Польшу, як і ўсе з'язджалі ў Польшу з гуманітарнай візы і ўсё такое. Вось. Але потым так атрымалася, што суполка італьянская мяне запрасіла да сябе, і там завязаліся нейкія кантакты ўжо з прафсаюзамі, і потым быў вялікі такі доўгі шлях да Італіі, так сказаць, і калі ў мяне скончылася амаль што віза, я павінна была вырашаць штосьці з легалізацыяй, таму я вырашыла ў Польшы шмат ініцыятыў, шмат ёсць Пал Палыч і гэтак далей, то бок шмат усіх. А ў Італіі было больш прастора для дзеянняў, і таму я вырашыла, што я буду легалізавацца, падавацца на ўцікацтва там. І вось так я апынулася ў Італіі. Атрымліваецца сваю беларускасць захоўваць, бо, давайце шчыра, італьянцы, Італія, такая краіна, вельмі хочацца быць падобнымі, вельмі хочацца джэсці выкарыстоўваць. І вось наша такая беларуская шчырасць у добрым сэнсе, памяркоўнасць, яна можа некуды знікае ці застаецца беларускасць? І сціпласць таксама. Ведаеце, учора калі 2 дні таму я прэзентавала нашу працу ў Італіі, і яна называлася беларускі стыль, там было такі выраз. Стыль у чым? У тым, што мы якраз такія больш структураваныя, больш, як гэта сказаць,
менш эмацыйныя, магчыма. Вось, і гэта такі стварае баланс. То бок, канешне, італьянцы, у іх вельмі жывы такі характар, яны вельмі эмацыйныя, яны вельмі па-іншаму бачаць гэтае жыццё. І калі я прыехала ў Італію, я ўвогуле хацела калісьці даўно жыць у Італіі, але ж я не думала, што я буду жыць там як уцекач. Вось, то я не разумела, магчыма, іх менталітэт. Увогуле, слово менталітэт для мяне было такое нейкае незразумелае. Зараз я зразумела, што такое менталітэт беларускі, што такое менталітэт італьянскі. І я спрабую знайсці баланс у гэтым. То бок, ну, гэта вось адна з маіх таксама місій. А ёсць нешта падобнае паміж італьянцамі і беларусамі, ці мы зусім розныя? Да зусім мы розныя. Мне здаецца, што мы больш розныя, чым падобна. То бок погляд на жыццё, да, вось у іх яны глядзяць на ўсё па-іншаму. Мы глядзім больш з преакупацыёны, занятыя. Ну, то бок мы заўсёды вельмі... Нет, у нас няма стабільнасці ні ў чым. І таму мы глядзім на ўсё гэта як бы, а што будзе заўтра, калі мне калісьці... салодай. А яны глядзяць усё транквіла, там... А мы прэакупацыі. Так. А мы, да, кажуць, як пішуць унізе, кажуць па-беларуску. Донна Белямара, крэдары, кантары. А давай пагаворым пра асацыяцыю талака. Да. Што гэта? З'явілася яна вось-вось. Некалькі месяцаў таму. Не, асацыяцыя 3 гады ўжо. 3 гады і там месяц. Бо я пачуў толькі вось, ну... Не, я заснавала асацыяцыю, як толькі атрымала дакументы, то бок я падалася на ўцікацтва, пачакала там свой тэрмін. Вось, і калі мне далі статус, я атрымала дакументы, я змагла адкрыць асацыяцыю. Вось, мы сабраліся з італьянцамі, таму што асацыяцыя яна створана не толькі на базе там беларусаў, а таксама з італьянцамі. І вось 3 з паловай, не з паловай яшчэ, але там 3 гады і месяц мы працуем разам як асацыяцыя, разам з валанцёрамі, бо тут трэба дадаць, што ў мяне каманда сталая ўжо усе гэта 3 гады. Ну, і гэтая каманда стала і для асацыяцыі талака, і для народнай амбасады, і для цэнтру. Зараз мы як бы ўсё у нас там крыху перамешана. А чым займаецесь? Вось якія накірункі дзейнасці? Асацыяцыя займаецца больш сацыяльнымі гуманітарнымі напрамкамі. То бок гэта летнікі для беларусаў, для былых палітзняволеных, для рэпрэсаваных, таму што я намагалася заўсёды не рабіць гэтыя праекты толькі для былых палітзняволеных, але і таксама для рэпрэсаваных, якія, магчыма, не былі прызнаныя, да? Ну, хто адсядзеў калісьці там на сотнях, як я, і як бы таксама мае патрэбу ў рэабілітацыі ў якімсьці сэнсе. Вось. І летнікі мы робім, таксама адкрылі шэлтар у прошлым годзе. І гэта таксама такая даволі важная справа, бо не адзін раз я прымала беларусаў у сябе дома, і калі ўжо гэта быў не першы раз, я падумала, ну, магчыма, трэба штосьці з гэтым рабіць. І гэта вось таксама адзін з такіх важных напрамкаў асацыяцыі. Ну і плюс дапамогу інтэграцыі, моўныя курсы, сацыялізацыя, то бок зараз у нас ёсць цэнтр, таму мы можам дазволіць сабе праводзіць нейкія мерапрыемствы больш часцей, чым гэта было раней. Вось, ну, вось такая вось праца асацыяцыі талака. Таксама мы там нейкае ладзім такое. Выключна беларуская суполка талака, ці ёсць там італьянцы, дапамагаюць, удзельнічаюць? Ёсць. Што яны ўвогуле ведаюць пра Беларусь? Ну, пра сучасную яны ведаюць таго, што мы ім расказваем. Як бы раней яны ведалі менш. Зараз мы працуем над тым, каб наша павестка была больш бачная. Канешне, у гэтых умовах, у якіх мы знаходзімся, як вы разумееце, гэта не так лёгка, таму што ёсць Украіна, ёсць Палесціна, ёсць іншыя краіны, дзе штосьці адбываецца. Больш, як кажуць італьянцы, таму што яны мне так кажуць, што гэта больш складаная і цяжкая сітуацыя, чым у вас. І нам трэба растлумачыць, чаму гэта не так. Вось. Таму што калі мы не будзем пра гэта казаць, то ніякай дапамогі беларусы не ўбачаць. Бо салідарнасць, яна ж не нараджаецца проста, вось, калі ніхто нічога не кажа. Да? Італьянцы ведаюць пра Беларусь у кантэксце Чарнобылю, але гэта як бы справа мінулых гадоў, і заўсёды выкарыстоўваць Чарнобыль як нагоду. Канешне, мы выкарыстоўваем, таму што, ну, Беларусь, Чарнобыль, яны такія, ага,
Ну, то бок, гэта тое, што гэта іх такой нейкі... Так, чарнобыльскія фонды, фундацыі. Так. І зараз вось былі мерапрыемствы, якія былі там да Чарнобыля, і мы пазнаёміліся з новымі італьянцамі, якія вельмі пакутуюць ад таго, што няма больш гэтых праграмаў. І мы ім прапануем нейкую, не замену, альтэрнатыву. Да, у нас таксама ёсць дзеці былых палітвязняў, якія жывуць там зараз у Літве, у Польшчы. Гэта ж такія ж дзеці Чарнобыля, умоўна, якія з Беларусі маглі б также жыць у Беларусі. Вось, таму, італьянцы нам дапамагаюць, канешне, ёсць больш актыўныя італьянцы, ёсць менш актыўныя, але мы спрабуем наладзіць гэтай сувязі амаль што паўсюль, то бок я жыву каля Флорэнцыі, але мы працуем па ўсёй Італіі, то бок гэта і Рым, канешне, сталіца, Мілан як другая сталіца, вось, іншыя гарады, там мы робім рассылкі, мы растлумачваем, рыхтуем нейкія дакументы. Вы пашыраецеся? Мы пашыраемся. Італію. Дарэчы, шмат беларусаў, зразумела, што вы ўсіх не ведаеце у розных там усіх, але вось так вось беларускай суполкі у Італіі. Суполка, яна, як сказаць, яна не вельмі вялікая, і яна раскіданая па ўсёй краіне, і гэта, канешне, нам складана працаваць з гэтай нагоды, таму што нават калі мы робім мерапрыемствы, я разумею, што калі чалавек жыве умоўна ў Мілане, яму даехаць у Флорэнцыю, не так, магчыма, лёгка, там трэба знайсці час, там даехаць, дзесьці магчыма застацца, таму што гэта такой база. Мы намагаемся дапамагаць з гэтым неяк, там з пражываннем, хтосьці ў мяне, як заўсёды, застаецца, хтосьці яшчэ дзесьці. Вось. Але, канешне, ёсць больш актыўныя такія супольнасці, потому што беларусаў больш. У Рыме больш беларусаў, нармалёва, у Мілане больш беларусаў. У нас у Флорэнцыі 167, калі я не памыляюся, беларусаў, але тут таксама трэба разумець, што частка не ўсе канешне, частка з іх на баку рэжыму ўвогуле, частка проста не маюць пазіцыі ці хаваюць яе. І стаюцца. І частка там з намі неяк, але таксама людзі баяцца, вы ж ведаеце, мы ўсе ведаем пра пераслед, які вядзецца ў дачыненні нашых родных і гэтак далей, таму людзі баяцца неяк прымаць удзел, але мы ўсё роўна намагаемся працягваць і пашыраць нашу беларускасць, каб не страцілася гэта наша ідэнтычнасць, пра якую мы учора вельмі шмат казалі, беларуская ідэнтычнасць. А нейкія традыцыі беларускія вы падтрымліваеце? Як ставяцца да іх італьянцы, мабыць, кулінарныя традыцыі, фалклорныя традыцыі? Так. Мы святкавалі купалі 2 гады таму, у прошлым годзе не атрымалася зрабіць, бо былі вельмі актыўныя летнікі ў гэты перыяд, не спалучылася ўсё гэта. Але мы намагаемся зрабіць, я ведаю, што ёсць суполка ў Мілане, якая таксама ладзіць некаторыя святы, яны там больш згрупаваныя на поўначы Італіі, то бок робім, што можам у гэтым накірунку. І ў гэтым годзе таксама плануем рабіць купалі. Вось 2 гады таму у нас было каля 40 чалавек, то бок, канешне, шмат беларусаў, таму што беларусы, яны ведаюць, што я раблю мерапрыемства амаль што кожны год, мы намагаемся так рабіць. Вось, у нас ёсць, напрыклад, традыцыйны спартыўны турнір, і яны ведаюць, што ў верасні ёсць спартыўны турнір, таму яны плануюць свой час і даязджаюць з розных кропак Італіі. Вось, гэта файна заўсёды збіраць людзей, якія заўсёды гэта не заўсёды аднолькавыя людзі, вось. Таксама робім выставы, а шмат чаго робім як культурная дыпламатыя, таму што гэта таксама частка працы і народнай амбасады, і асацыяцыі ТЛК, і зараз, канешне, і цэнтра беларускай супольнасці. Ты уцекач. Ты прайшла ўвесь гэты шлях. Што бы ты параіла беларусам, якія хочуць паехаць менавіта ў Італію надоўга жыць? Так, выбираюць Італію. Мігранты. Па-першае, зразумець, што гэта іншы менталітэт і што мы павінны будзем адаптавацца пад тое, што адбываецца ў Італіі. Напрыклад, камусьці гэта даецца лепш, лягчэй, камусьці не. Вось, мне 50 на 50, бо мне таксама не так ужо лёгка адаптавацца пад гэты менталітэт. Потым, калі мы кажам пра менталітэт, канешне, на поўдні ён адзін, на поўначы ён іншы, таму
Таму трэба разумець, куды ты едзеш, што там няма такой вялікай суполкі беларусаў, як у Польшчы, што ты прыязджаеш у Варшаву і такой беларускі вайб, і ты там чуеш беларускую мову і гэтак далей. Гэта не так. Італьянцы, як я ўжо казала раней, бачаць па-іншаму шмат рэчы. Вось, і гэта таксама трэба разумець, але ёсць, канешне, шмат пазітыўнага ў Італіі, і гэта і прыгажосць, гэта і ежа, гэта і тое, чаму я навучылася глядзець так, як яны, не на 100%, але хаця б на 30 больш што ли, пазітыўна, нават не ведаю, як гэта апісаць, як яны глядзяць на гэта. Пазітыўна. То бок яны бачаць ўсё гэта, магчыма, больш у серых і чорных тонах, а яны больш у нейкіх белых і каляровых. Нават не белых, а каляровых. І таму гэтаму я ў іх вучуся дагэтуль. І не так крытычна адносяцца да самой сябе таксама. І гэта трэба разумець, што гэта іншы менталітэт, што з гэтым. І таксама трэба разумець, што працэдуры легалізацыі ў Італіі займаюць шмат часу. Бо ніхто нікуды не спяшаецца. Так, 3, 4, 5 гадоў можна чакаць і дакументаў. У нас былі выпадкі, калі ты атрымоўваў дакумента, ён ужо як бы недзейны. То бок такое вось усякае. Мы дапамагаем з гэтым, канешне, робім тое, што можам зрабіць. Але трэба гэта таксама разумець. Яшчэ трэба падрыхтавацца ў сэнсе мовы, таму што ў Італіі, канешне, з ангельскай, такое. З беларускай таксама, як вы можаце зразумець. З расейскай, то бок там трэба размаўляць па-італьянску. Таму у каго ёсць мара, і ці, мабыць, нейкія абставіны, якія прыводзяць вас да Італіі, калі ласка, вучыце мову. І вось з Юляй камунікуйце, яна вам пра ўсё распавядзе. Дзе знайсці талаку? Як знайсці талаку? У нас ёсць соцсеткі, мы іх вядзем даволі актыўна, то бок у нас ёсць Інстаграм, ёсць Тэлеграм, Тэлеграм народнай амбасады, Інстаграм талакі, Фейсбук таксама мы вядзем. То бок у нас ёсць усе кантакты, калі трэба нейкая дапамога, і тут я кажу для ўсіх беларусаў, таму што мы не дзелім беларусы ўцекашы, беларусы там не ўцекашы. Калі трэба дапамога, то мы гэта робім, не гледзячы на тое, на якім баку знаходзіцца гэты чалавек на дадзены момант. Таму што асноўная наша мэта гэта дапамагаць беларусаў. Гэта была першасная мэта, і яна такая і застаецца. І, канешне, вернуцца домой. Вядома. Дзякуй вялікі. Па-італьянскі скажы, дзякуй. Грацыя міле. Грацыя міле. Кіраўніца Цэнтру беларускай, я не ведаю ўжо па-італьянску, як гэта сказаць, кіраўніца Цэнтру беларускай супольнасці і прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Італіі Юлія Юхно. Дзякуй вялікі, што завіталі. А днямі ў Варшаве адчынілася выстава «Чырвоны пакой». На ёй можна пабачыць карціны, якія мастачка і музыка Настя Леўская намалявала ў 2022 годзе, калі была ў моцнай дэпрэсіі. Але менавіта мастацтва дапамагло ёй знайсці выйсце. Глядзім сюжэт пра тое, як мастацтва лекуе. Красная комната, у которой нет окон, в которой нету дверей, ты не можешь из нее выбраться, где зеркала не показывают тебя настоящего, где все деформировано, где есть двойники, где есть тени, которые тебя же отравляют, это ты же, где люди превращаются в теней, и ты сам становишься тенью. Вось я намалявала гэтую серыю, і пасля праз месяц я напісала песню, якая таксама называецца «Red Room». Тады я не планавала быць музыкай. Просто і пасля гэтага ўсё пачалося ў іншы бок. Я лічу, што ўсё, што ты ў жыцці паглядзеў, ўсё, што ты ў жыцці любіш, яно заўсёды там будзе адлюстроўвацца. Свядома, несвядома. У меня диагностированный синдром Туретта. Его никто не видит, слава богу. Но, к сожалению, когда у меня бывают приступы, бывает его и видно, и слышно. В основном, когда говорят про синдром Туретта, это все вспоминают: «О, ты, наверное, ругаешься матом. Ты, наверное, делаешь вот так». А прикол в том, что Туретта, она, когда я вот так вот делаю, зажимаю палец, мне очень больно. И я делаю это всегда, типа каждую секунду. Или она переключается на что-то другое. Но это никто не видит, это не кинематографично. И оказалось, что не только мне, а вообще всем людям с синдромом Туретта помогает творчество. А оказалось, что когда ты рисуешь, она у меня пропадает. Оказалось, когда я пою, она у меня пропадает. Когда я занимаюсь документами, она мне возвращается.
25 лет вот с этим синдромом Туретта живу, и 25 лет я его ненавижу. И в нем нет ничего хорошего, никакого плюса в нем абсолютно нет. Думаю, что многие люди, переживающие эту болезнь, смогут узнать себя, узнать свои состояния. Красная комната, у которой нет окон, в которой нету дверей, ты не можешь из нее выбраться. Ощущение изнутри этого депрессивного эпизода. Вот. Такая вот выставка. Ён называе сябе украінскім бізнесоўцам, але ягоная кампанія з Літвы валодае сеткай крамаў дьюти-фры ў Беларусі разам з дзяржпрадпрыемствам кіраўніцтва справамі прэзідэнта. І ўзнікае пытанне, як такі бізнес спакойна існуе ў ЕЗ, і ці сапраўды гэта бізнес, або, можа, гэта нейкая схема. Сёння мы пагаворым пра расследаванне, якое задае нязручнае пытанне. З намі ў эфіры журналіст-расследавальнік праекту «Бюро Медыа» Алесь Ярашевіч. Алесь, вітаем вас. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Калі вельмі коротка, у чым галоўнае адкрыццё вашага расследавання пра вось гэтага самага бізнесоўцу, якога мы ведаем як Артур Гранец? Так. Яго завуць Артур Гранц. Гэта чалавек, які мае два грамадзянствы, прынамсі, пра што мы ведаем. Грамадзянства Беларусі і грамадзянства Арменіі. Бо ён калісьці даўно там нарадзіўся ў Арменіі, потым жыў у Арменіі, потым пераехаў жыць у Беларусь, там распачаў свой бізнес і гэтак далей. Ну, у Беларусі ён у першую чаргу вядомы тым, што ён валодае самай буйной сеткай крамаў дьюти-фры ў партнёрстве з кіраўніцтвам справамі Александра Лукашэнкі. Вот. І валодае ён гэтай сеткай крамай праз сваю літоўскую фірму Mela Trading. Там такая разгалінаваная структура ўласнасці. Вот. Ну і што мы пачалі капаць, што мы ведаем пра гэтыя кампаніі, высветлілі, што оказывается, литовская компания, як уласнік беларускай компании, то фактично бизнеса Duty Free, яна там с 2018 по 2020 год, яна кожны год атрымлівала дывідэнды ад дзейнасці ў Беларусі. Гэтыя сумы не маленькія, яна там складае каля 4 мільёнаў даляраў, то бок грошы з дзейнасцю ў Беларусі пастаянна пераводзіліся ў Літву. Потым Гранц пачаў пашыраць свой бізнес у Літве. Ён спачатку адкрыў рэстаран у Літве, такі даволі люксавы рэстаран у цэнтры горада. А потым выкупіў цэнтр адпачынку ў Тракайскім раёне, такое прыгожае месца на беразе возера і гэтак далей. Ну і пачаў гэты цэнтр адпачынку рамантаваць. Каб яго рамантаваць, яны выпусцілі аблігацыі, то бок выкинули на рынок информацию, что вот продаем облигации, купляйте у нас, а гроши мы будем укладать у ремонт этого центра отпочинку. Ну и з'явилась такая компания Invest AG, якая інвеставала грошы у гэты цэнтр адпачынку. Апынулася, што гэтая кампанія, яна таксама уваходзіць у сетку кампаніі Артура Гранца. Яна была створаная, яна, скажем так, адпачкавалася ад кампаніі Mela Trading. Калі была рэарганізацыя, стварылася новая фірма, і гэтая новая фірма, яна атрымала ад Mela Trading там каля 8 мільёнаў еўра неразмеркаваных прыбыткаў. І фактычна пасля гэтага, як была створана гэта фірма, як яна атрымала грошы ад Mela Trading, яна інвеставала, выкупіла гэтыя аблігацыі, што дазволіла фірме фактычна адбудаваць занова гэты цэнтр адпачынку. Ну а паколькі Mela Trading атрымлівала грошы з Беларусі, то мы не выключаем, што гэтыя грошы з бізнеса Duty Free ў Беларусі маглі быць пераведзеныя спачатку на рахункі Mela Trading, а потым з рахункаў Mela Trading трапілі на рахункі кампаніі AG Invest, а потым кампанія AG Invest інвеставала грошы ў рэновацыю цэнтра адпачынку. Хаця
як бы сама кампанія Мелатрейдинг, ну і Артур Гранц, фактично яны адмаўляюць, што яны укладалі заробленыя ў Беларусі грошы ў развіццё вот гэтага цэнтру адпачынку. Кажуць, што гэта былі дывідэнды з Украіны, дывідэнды з Арабскіх Эміратаў, ну і з іншых юрысдыкцый. Яны адмаўляюць, каб гэта не было ніякіх санкцыяў, што гэта беларускія грошы? Ну, таму што вайна, як бы пасля вайны на беларускія розныя прадпрыемствы было накладзеныя санкцыі. Былі накладзеныя санкцыі не толькі на прадпрыемства, але на цэлыя як бы сектары эканомікі. Ну і мы ведаем як бы стаўленне літоўскіх уладаў да беларускага рэжыму, да Александра Лукашэнкі. Яны такія ў авангардзе санкцыйнай палітыкі разам з палякамі супраць беларускага рэжыму. Таму як бы любая супраца як бы з беларускімі ўладамі тут вельмі так балюча ўспрымаецца і гэтак далей. Таму, магчыма, ну вот яны спрабуюць паказаць, што як бы мы ніякія грошы, заробленыя ў Беларусі, ніякім чынам не былі як бы выкарыстаныя ў Літве. Зразумела. Вот, там, у нас быў аўдыт, як бы, і гэтак далей, ну, такая вот гісторыя. А калі простымі словамі вось гэтае кіраўніцтва справамі прэзідэнта, яно якой умее ўплыў, які ўдзел у гэтым? Гэта проста прэферэнцыі нейкія падатковыя, ці гэта нават нейкі абарот грошай, якія вывозяцца за мяжу? Як яны ўдзельнічаюць у гэтым бізнесе? Ну, глядзіце, так рынок duty-free фактычна там з сярэдзіны 2000-х гадоў пад сябе падмяла дзяржава, можна так сказаць. Былі выпушчаны нават адмысловыя указы Александром Лукашэнкам, што як бы валодаць крамамі duty-free у Беларусі можа толькі такое прадпрыемства, якое там напалову належыць кіраўніцтву справамі прэзідэнта, а напалову належыць там нейкаму прыватнаму бізнесу. Тое ж самае як бы і вот з сеткай крамаў Беламаркет duty-free, якой там на 50 там з хвосцікам адсоткаў валодае Артур Гранц праз сваю літоўскую фірму, а 49,99% належыць кампаніі Дыпмаркет, якая належыць кампаніі Дыпсервіс, якое падпарадкоўваецца кіраўніцтву справамі Лукашэнка. То бок фактычна ў Беларусі немагчыма весці бізнес duty-free без партнёрства з дзяржавай, без партнёрства з кіраўніцтвам справамі Лукашэнкі. То бок гэта такі вот супольны бізнес. Табе просто ніхто не дасць зайсці на рынок, і я думаю, што гаспадар Гранц як бы добра ведаў, як бы на што ён падпісваецца. А чаму ўвогуле бізнес duty-free такі прыбытковы? Гэта падаткі, адсоткі, як гэтая схема ўвогуле працуе? Ну, гэта вельмі такая прывабная галіна, насамрэч, таму што ты не плаціш ніякія мыты, фактычна, да, і можаш гандляваць такімі самымі папулярнымі таварамі, алкаголь і цыгарэты, як бы, ну, там, парфумерыя і гэтак далей. Ну, і вельмі шмат людзей на мяжы проста могуць набыць нейкія люксавыя там алкагольныя напоі, альбо там цыгарэты танней, чым яны каштуюць звычайна там у крамах, таму што не трэба плаціць акцыз. А акцыз ён у кошце, напрыклад, там алкаголі, у кошце табака, ён займае значную долю. І кампаніі, якія гандлююць гэтымі таварамі на мяжы там, альбо на мяжы там з ЕС, альбо на мяжы з Украінай, ну зараз на мяжы з Украінай не працуюць крамы duty-free, таму што ідзе вайна. Ну, напрыклад, у нацыянальным аэрапорце Мінск, як бы, ну, вот яны, ну, добрую выручку атрымліваюць. Мы глядзелі, што, напрыклад, чысты прыбытак той же кампаніі Беламаркет duty-free, не гледзячы на тое, што там ідзе вайна, пераходы з Украінай зачыненыя, пераходы, шмат якія пераходы з краінамі ЕС зачыненыя. Не ўсе, як бы, но зачыненыя. У іх добры чысты прыбытак, там ён складае проста некалькі мільёнаў беларускіх рублёў. То бок гэта такія добрыя грошы, не гледзячы на такія неспрыяльныя ўмовы. А як так атрымалася, што бізнес, звязаны, па вашаму расследаванню, з уладамі Беларусі, спакойна працуе ў Еўропе, ў Літве, і нават гэты чалавек мае украінскі паспарт і пашырае свой бізнес яшчэ і ва ўкраіне? Як такое можа быць? Гэта ж, ну, падсанкцыйная справа. Ну, вот, оказывается, магчыма, таму што, як бы,
само кіраўніцтва справамі Александра Лукашэнкі, яно на дзіва дагэтуль не знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі альбо там пад санкцыямі ЗША. Пад санкцыямі знаходзіцца толькі адна са структур гэтага холдынгу, гэта структура, якая займаецца нерухомасцю. У Беларусі яно называецца галоўнае гаспадарчае ўпраўленне кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Гэта структура, якая валодае нерухомасцю ў цэнтры Мінску, ну і не толькі ў цэнтры Мінску, і здае гэтую нерухомасць там у аренду там розным іншым прадпрыемствам і гэтак далей. А вот сама структура кіраўніцтва справамі Лукашэнкі як холдинг, яна пад санкцыямі не знаходзіцца. Хаця пад санкцыямі знаходзіцца ўвесь топ-менеджмент гэтай структуры, там кіраўнік гэтай структуры і ягоныя намеснікі. Як бы мы звярталіся ў дзяржаўныя органы Літвы, яны кажуць так, што як бы няма прычынаў, у нас няма як бы пытанняў да гэтага бізнеса, таму што структура ўласнасці выглядае так, што вот гэтай кампаніяй Беламаркет Duty Free, гэтымі крамамі Duty Free валодае там не кіраўніцтва справамі Лукашэнка, не асобныя людзі, якія знаходзяцца ў санкцыйным спісе, а кампанія Дипмаркет, якая ў санкцыйным спісе не знаходзіцца, як бы таму ніякіх пытанняў няма, як бы, да, скажем так. Такая вот гісторыя. Зразумела. Сапраўды, гэта не магія, гэта схематоз. Ніколі не казала гэтага слова, і вось упершыню. Схематоз. Дзякуй, што распавялі нам пра ўсё гэта. З намі ў эфіры быў журналіст-расследавальнік. Дзякуй вялікі. Журналіст-расследавальнік праекту Бюро Меды Алесь Ярашевіч. І мы размаўлялі пра тое, як крамы безмытнага гандлю служаць Лукашэнку. Час ляціць хутка, але мы маем яшчэ шмат карыснай інфармацыі для вас, даражэнькі. І вось зараз Наста Печанькова падрыхтавала рэкамендацыі, якія беларускія падзеі ды івэнты варта наведаць ужо на гэтым тыдні. Падтрымаем сваіх. У Віцебску і Слуцку адкрыліся адразу дзве выставы памяці беларускага мастака Уладзіміра Акулова. Творца загінуў сёлета ў лютым падчас пажару ў сваім слуцкім доме. Экспазіцыі сімвалічна адкрыліся ў красавіку месяцы, калі мастак нарадзіўся. Гэтак у Віцебскім краязнаўчым музеі працуе выстава «Погляд з паднябесся», а ў Слуцку яшчэ адна памятная экспазіцыя. Акулаў прадстаўнік гэтак званай віцебскай школы. Пры гэтым натхняўся экспрэсіянізмам, кубізмам і фавізмам. У Мінску ўвесь травень працягваецца цыкл канцэртаў духоўнай музыкі. Паслухаць арган і хор можна ў архікафедральным касцёле на Свяцейшай Паны Марыі. Гэтак 8 траўня выступяць арганісткі Вераніка Богданович-Язвінская і Кацярына Іванова. А 15 траўня прагучыць харавая музыка ў выкананні дзіцячых і юнацкіх калектываў. Уваход на ўсе канцэрты вольны. Тым часам у замежжа, дакладна ў Варшаве, 6 траўня адбудзецца сустрэча кінаклубу па правах чалавека. У беларускім моладзевым хабе пакажуць 2 кароткаметражныя анімацыйныя фільмы пра міграцыю, пошук бяспекі і права чалавека на жыццё. Пасля прагляду ўдзельнікі абмяркуюць тэму прытулку, межаў і салідарнасці. А ўжо 7 траўня ў Варшаве пакажуць фільм Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». Карціна натхнёная гісторыяй журналісткі і былой палітзняволенай Кацярыны Андрэевай. Гэта стужка пра беларускія пратэсты 2020-го, рэпрэсіі і спробу захаваць чалавечую годнасць. Пасля паказу адбудзецца сустрэча з самой Кацярынай. У Парыжы беларускі свабодны тэатр пакажа пастаноўку «Малы нападнік». Галоўная гераіня – легендарная баскетбалістка Кацярына Сныціна. Яна распавядзе пра свой шлях ад вялікага спорту да адкрытага супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі. Спектакль закранае тэмы свабоды, палітычнага пераследу і жыцця ў выгнанні. Паказы пройдуць 11-13 траўня. І яшчэ адна вялікая беларуская падзея ўжо ў Венецыі. Беларускі свабодны тэатр рыхтуе маштабны праект для венецыянскага біенале, аднаго з самых галоўных формаў сучаснага мастацтва ў свеце. Інсталяцыя будзе прысвечаная кантролю, страце свабоды і жыццю ва ўмовах аўтарытарнай сістэмы. У праекце ўдзельнічаюць беларускія мастакі і скульптары, а таксама кампазітарка Вольга Падгайская. Сярод галоўных элементаў шар забароненых у Беларусі кніг і мастацкія працы пра страх, маўчанне і супраціў. Праект стане часткай афіцыйнай праграмы венецыянскага біенале і адкрыецца ўжо 9 траўня.
ці пісалі нешта яшчэ, ці ставілі падабайкі? Якія каментары? Давай, ось, прачытаем. Падабайкі ставілі, каментары пісалі, ўжо менш. Я так разумею, што ўсе ўжо пайшлі гэта капаць. Зноў бульбу на маювку, так. І таму слухаюць нас, але каментары не пішуць. Ну, так бывае. Святы, мы вам прабачаем. Вось. Пісалі нам, што вось адказ на галоўнае пытанне. Справа не ў санкцыях, а ў зменах палітыкі. Лукашенко павінен сысці, і гэта не аспрэчваецца. В прынцыпе, тое, пра што мы з вамі і размаўляем. Лагічна, ўсё лагічна. Так. Не проста сысці, а павінен сысці і пайсці сядзець за свае злачынствы. Сам. Я яшчэ ад сябе дадам. З Мінска ў Гаагу. Дакладна так. Думаеце, так будзе, да? Хочацца спадзявацца на лепшае. Ну, добра. Вось. Яшчэ пісалі, што такія аўтарытарныя сістэмы, як у Беларусі, ламаюцца толькі ў выпадку або смерці дыктатара ці жорсткіх пратэстаў. Але беларусы не жорсткія, а мірныя пратэсты ўсе бачылі ў 2020-м. Сістэма гатова забіваць. Часцей за ўсё, але ж не заўжды. Ну, калі шчыра, гэта зараз вядома, і мы ўсе такія разумныя, калі прайшло 6 гадоў. А калі пратэсты пачыналіся, мы шлях свой разумелі, і гэта рабілі так, як мы гэта бачылі. А зараз ужо все панавучыліся казаць, што трэба было вілы браць. А калі няма вілаў, што рабіць? А трэба было браць, так? Не, ну гэта ў каментарах пішуць, ёсць некалькі пазіцый. Я так не лічу. Я лічу, што гэта быў выбар, які мы свядома зрабілі. Мы хацелі, як кажуць, па любві, но атрымалася, што па любві з гвалтаўнікамі, магчыма, але гэта ўжо філасофія. Так, я вот о сябе яшчэ хацела дадаць, што я не згодная з тым, што беларусы такія мірныя, бо ў нашай гісторыі было вельмі шмат войнаў. Як бы з той жа Расіяй мы... Ні ў каго з Расіяй не было столькі войнаў, колькі было ў Беларусі. Беларусі воевалі з Расіяй найбольш. Таму, як бы, мы не мірныя, проста так. Вось гэта пытанне выжывання. Я таксама лічу, што мірны шлях быў у 20-м годзе дапамог нам застацца, так сказаць, у эфіры, бо гвалтоўным шляхам магчыма, хутчэй за ўсё, гэта было б так, што ад нас бы хутка ўсіх загасілі і... Мне падаецца, Дзеніс назірае, як маленькія эксперткі па геапалітыцы і пратэснаму... Як правільна было гасіць. Так, гэта мы. Ну, добра. Пра бульбу нешта там ёсць? Ну, палітычная справа заўсёды цікавіць беларусаў. Няма пра бульбу нічога. Людзі бульбу саджаюць, а не пішуць пра яе ў каментарах. Я ўчора ўжо пытаў. Вельмі забабоны. Вельмі спадабаліся забабоны, дзе трэба дупачкай сесці на кошык, каб бульба вялася. Можа, трэба яшчэ некуды сесці, каб нехто сышоў, я не ведаю. Як гэта проста? Што? Нейкі забабон, каб сышоў дыктатар. Ёсць такое? Сесть на бульбу? Дзяніс, ты вось праслухаў усю рубрыку. Што ты рабіў там? Кавусю піў? Дзякуй, вялікі. Ой, давайте пойдзем уже адпачываць. Паслухаем музычку. Так, давай. Аб'яўляй. Сандра, Каця Раецкая, Дзяніс Дудзінскі, але спяваць не будзем. Будзе нехта добры спяваць, хто ўмее гэта рабіць. So don't tell me where to go. Got it all